Выхадзец з беларускіх зямель, кампазітар з сусветным імем Ігор Стравінскі, які прынёс славу рускім дзягілеўскім балетным сезонам у Парыжы, у 44-м годзе выступае ў амерыканскім Бостоне. Паліцыя яму выносіць папярэджанне і пагражае вялікім штрафам. Па іншай версіі, Стравінскі быў арыштаваны за скажэнне гімна ЗША. Быўшы творчай натурай, кампазітар, можа, і не думаў сваім учынкам абразіць амерыканскую нацыю. Ён проста публічна у аўтарскай манеры выканаў гімн ЗША. З развалам СССР Беларусь больш чым 10 гадоў жыла без свайго галоўнага музычнага сімвала. Нават з радыёкропкі эфірны дзень пачынаўся пазыўнымі лірыка-патрыятычнай песні Алоўнікава «Радзіма моя дорогая». Гимн – это вот не просто песня, так? Это молитва к высшей природной сущности. Ён павінен убіраць у сябе ўсё тое, чым надзелена дзяржава. Хаця адразу з абвяшчэннем суверэнітэту была створана адпаведная камісія. Паддаўшыся эйфарыі незалежнасці, гатовы былі да разгляду прымаць творы, якія нават не адпавядалі гімністычным канонам. Мэта была адна – адрынуцца ад усяго старога, не зважаючы на духоўную веліч. Мы, беларусы, гэта своеасаблівы пасыл, своеасаблівы сімвал. Это тое, што нас павінна аб'ядноўваць як народ, як нацыя в одну цэлае. На стол камісіі ліхіх 90-х лягло амаль 500 партытур з прэтэнзіяй на гімн. Хтосьці лабіраваў паланэз агінскага развітання з радзімай, хтосьці ўрывак з полацкага сшытка. Адаптоўвалі рыцарскія быліны і нават калабарантаў паэтаў, якія супрацоўнічалі з акупантамі. Былі і проста публіцыстычныя вершы аднаго дня, агрэсіўна-ваяўнічыя. Сённяшняе пакаленне наўрад ці іх зразумела б. Словам, бадай кожны варыянт мог прывесці да сацыяльнага напружання. У выніку прыйшлі да кампрамісу, бо фармальна, без усялякіх указаў, беларусы сваім гімнам, хоць і напалову, без маральна ўстарэлых слоў паэта Міхася Клімковіча, працягвалі лічыць генетычна блізкую музыку кампазітара Нестара Сакалоўскага, аўтара галоўнай песні яшчэ савецкай беларускай дзяржавы з першымі і такімі вербальнымі словамі «Мы беларусы». Именно в ней интонация белорусской народной песни, и менять ее с годами, я считаю, просто нецелесообразно, потому что это наши традиции, а любой народ должен уважать свои традиции. Песня «Мы беларусы» сапраўды была любімай задоўга, пакуль яна не стала афіцыйнай з савецкай Беларусі. Распачыналіся ўрадавыя канцэрты і дэкады культуры ў Маскве, у свой рэпертуар уключалі фронтавыя канцэртныя брыгады. Усё ж Сакалоўскі яшчэ да вайны быў заснавальнікам дзяржхору, фалькларыст, мог народны мелас зашыфраваць у аркестроўцы. Усё гэта і было ў той песні, будучага гімна. Здаецца, яна была заўсёды, ці наадварот, у нотах быў перададзены рытм не аднаго пакалення. Его можно отнести к числу таких очень ярких фольклористов. Фольклорист, который ездил по деревням в различных уголках Беларуси и собирал так называемый вот аутентичный музыкальный фольклор. Больше 500 твораў народнай музыкі былі запісаны з ім, былі апрацаваны многія. Разумееце, гэта не выпадкова, што менавіта ён напісаў гэтую музыку. Сакалоўскі не раз пісаў музыку і на іншыя вершы Клімковіча, які да ўсяго быў папулярным оперным і балетным лібрэтыстам і аўтарытэтам у саюзе пісьменнікаў. Яны не проста сябравалі, а нават разам жылі ў пасляваенным мінскім бараку. Фігура Клімковіча увогуле драматычная. Перажыў праследаванні 30-х, але гэта не перашкаджала прысвячаць Беларусі пранікнёныя вершы. Верш Міхася Клімковіча «Мы беларусы» ён быў вялікай пашане. Ён перадаваўся з вусна ў вусны. Твор свой Міхась Клімковіч напісаў пад уздзеяннем творчасці Янкі Купалы, пад уздзеяннем яго верша «А хто там ідзе?». «Мы беларусы» лічылі народнай і выконвалі выключна на народных інструментах. Цымбальная традыцыя будзе захоўвацца ледзь не да 70-х, пакуль не з'явяцца кананічныя апрацоўкі. І калі ў верасні 1955 года ў цэнтральным друку быў змешчаны тэкст дзяржаўнага гімна БССР, то многія са здзіўленнем даведаліся, што ў слоў і музыкі ёсць рэальныя аўтары, ці дакладней былі. Кампазітара не стала 5 гадамі раней, а паэт не дажыў некалькі месяцаў. Менавіта ў гэтым жа 56-м годзе была запіс гімну на радыё. І на працягу 35 год кожны дзень беларусы ў 6 гадзін раніцы падымаліся пад гімн Беларускай ССР.
Калі папулярная песня пачала разглядацца ў якасці прэтэндэнта на гімн, і сёння загадка. У гісторыкаў няма адзінага тлумачэння. Афіцыйна вядома, што ўжо ў 43-м з пераломам на франтах, пачаткам вызвалення Беларусі і як прызнанне ўнёску партызанскага руху абвяшчаецца конкурс на стварэнне дзяржаўнага гімна. Да гэтага часу ўсе саюзныя рэспублікі карысталіся інтэрнацыяналам, міжнародным пралетарскім гімнам. Тут тычыцца Міхася Клімковіча і Нестара Сакалоўскага, то яны ўвогуле не прымалі ўдзел у гэтым конкурсе. Яны і не збіраліся пісаць гімн. Дакументальны факт. Свае тэксты дасылалі і паэты-партызаны-франтавікі. Броўка, Куляшоў, Танк, пісаў Кандрат Крапіва. Кажуць, сам Колас падаваў ідэю гімн пачынаць з ёмістага «Мы – беларусы». Але сам пісаць адмаўляўся. Гэта іншая аўтарская рытміка, якая павінна быць у звязцы з кампазітарскай ідэяй. Задаёмся пытанне, якім чынам, калі ні Клімковіч, ні Сакалоўскі не падавалі на конкурс, калі гэты твор не разглядаўся камісійна, якім чынам ўсё ж такі гэты гімн стаў гімнам БССР. Гэты твор залёг на паліцы, пыліўся на паліцах. Усё безвынікова. Камісія разгляд варыянту адкладае. Тым больш неўзабаве савецкая Беларусь вызвалена і трэба займацца аднаўленнем гаспадаркі. А вось ці ўдзельнічаў у конкурсе твор Клімковіча і Сакалоўскага, тут звесткі разыходзяцца і абрастаюць міфамі. Дакументаў няма, зрэшты і лагічна, улічваючы ваенную неразбярэху. Па новай версіі апошніх гадоў ужо гатовую песню «Мы беларусы» яны самі не ўспрымалі як гімн, і таму на кліч не адгукаліся. Значыць, нехта гэта за іх зрабіў, закрыўшы вочы на не зусім чыстыя факты біяграфіі. Почерк его. Более того, я еще дальше вам наиграю. Але не паверыце, да гэтага часу ніхто не выслухаў сямейную версію. У Мінску жыве унучка кампазітара. У хатнім архіве захоўваецца арыгінальная аўтарская партытура музыкі, пачуўшы якую будуць уставаць мільёны на працягу некалькіх пакаленняў. Наўрад ці гэты нотны запіс, зроблены простым алоўкам, можна назваць выключна сямейнай рэліквіяй. Рарытэт нацыянальнага значэння. После того, как ее запел народ, об этом узнало правительство. И другие композиторы тоже включились, видимо, в этот конкурс написания музыки к гимну. Но правительство решило оставить вот этот вот вариант, который предложил, получается, сам народ. Унучка Нестара Сакалоўскага агучвае сапраўдную сенсацыю. Аказваецца, у тайне ад кампазітара дзённік вяла яе бабуля. Гэта стала вядомым зусім нядаўна. У сям'і не прынята было бравіраваць сваім дачыненнем да гімна, які, патрыятычна кажучы, належыць усім. І нарэшце вось ён сшытак з загалоўкам «Як пісаўся беларускі дзяржаўны гімн». Вы першыя, хто бачыць гэтыя радкі. Она пишет таким образом. Вопрос о белорусском гимне был поставлен правительством еще во время войны. И когда мы возвращались из гастрольной поездки по Уралу в 1943 году, Соколовский уже имел текст. Он одновременно писал музыку на 3 песни. Получается, эти слова в опровержении говорят о том, что он все-таки участвовал в написании музыки гимна. Паводле гэтых запісаў Сакалоўскі на конкурс, абвешчаны яшчэ ў гады вайны, прапанаваў ажно 3 творы, 2 з якіх, у тым ліку і «Мы, беларусы», нават атрымалі прэмію. Але ўрадавая камісія так і не спынілася ні на адной з версій. Как гимн песня не прошла, вот она пишет, но ее сразу восприняли буквально все хоровые коллективы, и при каждом смотре художественной самодеятельности почти каждый хоровой коллектив открывал свой показ этой песни. Пошук першага беларускага гімна расцягнуўся ажно на 12 гадоў. У выніку ў 55-м годзе вярнуліся да песні «Мы, беларусы». Тэкст без аўтараў праходзіць шматлікія рэдакцыі, моўныя таксама. Слоўнікавы запас толькі прыводзілі да літаратурнай нормы. Натуральна, што тэкст быў адкарэктаваны. Вялікі Сталін быў заменены на сцяг камунізма. А вось у суправаджэнні хору і вялікага сімфанічнага аркестра гімн загучаў толькі амаль праз 30 гадоў. Тады ўпершыню загаварылі пра эталон. Не паверыце, ажно 3 аранжыроўкі абсалютна бясплатна зрабіў тонкі меладыст, аўтар шматлікіх балетаў Яўген Глебаў. Для аркестра радыё. Гэты факт звычайна апускаецца, бо не асацыюецца са звыклай глебаўскай лірыкай. Кожная нотка была адшліфавана. Галасы гучалі выключна. Гэта настолькі магутная была трактоўка гэтага гімна, што наш народ прыняў гэты гімн. Дарэчы, эталон дзяржаўнага гімна ўжо новай Беларусі таксама пісаўся тут. Эталон захоўваецца ў дзяржаўным архіве кінафотадакументаў пад Мінскам і па правілах павінен аднаўляцца раз у 2 гады. У кананічным варыянце, апроч акадэмічнага хору, гучаць галасы зводных царкоўных хароў.
Невыпадкова гімн і называюць дзяржаўнай малітвай. І гэта не асацыяцыі. Пра свае біблейскія аналогіі пазней прызнаецца сам аўтар. Имя святое, чистое, криштальное, боское имя Беларусь, белая Русь, чистая, кровная, родная. Вот и все. Это не просто, это, я бы сказал, поэтичная расшифровка, непридуманная. І вядома ж, стварэнне твора такога маштабу павінна мець на мэце абагульняючую ідэю ўсёй нацыі і не каб дагадзіць кан'юнктуры і палітычным момантам, якія назіраліся на пачатку 90-х. Зрэшты, маладая дзяржава павінна прайсці этап свайго станаўлення. Невыпадкова гімн Беларусі называюць самым маладым дзяржаўным сімвалам. Бо з 95-го года мы ўжо жылі са сваім гербом і флагам, што прывяло да упарадкавання ўсёй нацыянальнай сімволікі. Без сацыяльных узрушэнняў, годна прыйшоўшы да суверэнітэту, бо камісія працавала больш за 10 гадоў. Наш гімн на дадзены момант, так, фактычна і словы яго адлюстроўваюць, па-першае, нейтральны статус дзяржавы. Мы, беларусы, мирные люди. Вот гэты момент. Государственная идеология, она в государственной символике воплощена. Задача символа объединять людей, объединять по возможности все общество. 2 ліпеня 2002 года беларускі лідар Александр Лукашенко падпісвае адпаведны указ. Заўважце, як сімвалічна, бо ўжо на заўтра, 3 ліпеня, дзень незалежнасці, нацыя прачынаецца пад свой гімн. Яго адразу назавуць і родным, і народным, бо гэтаму прэзідэнцкаму на самай справе гімнічнаму указу папярэднічалі доўгія публічныя конкурсныя праслухоўванні. Александр Лукашенко асабіста наведваў адкрытыя прэзентацыі, але ўсім даў знаць, што нацыя сама павінна вызначыцца і ў гэтым духоўным выбары. Гэтак жа было і на рэферэндуме, калі суверэнная дзяржава вызначылася з гербом і флагам. Але гэта было ў маі 1995 года, калі да зацвярджэння непасрэдна гімна было 7 гадоў. Я не ведаю, як вы, а ў мяне заўсёды падступаюць слёзы. І людзі чуліва ставяцца да нашага гімна, значыць, яны чуліва ставяцца з павагай і да нашай дзяржаўнасці. У варыянтах разглядалася і радзіма «Мая дарагая» Алоўнікава, і «Красуй Беларусь» Раінчыка. Але, натуральна, конкурс стаў найперш барацьбой між паэтамі, бо акурат больш за ўсё варыянтаў было пададзена на музыку Сакалоўскага. Ужо не было сумнення, музыка ёсць. Сам паэт Уладзімір Карызна кажа, што перамагчы дапамагло валоданне асновамі музычнай кампазіцыі, якой прафесійна займаўся і адразу не адмаўляўся ад вывераных пабудоў Міхася Клімковіча. Я хотел, вот, каб верши не сопротивлялись словы. Каб была некая такая, знаете, запас был. Мы, белорусы, мирные люди, сердцем отданные родной земли. Вот отданы, короткая формула быть, отданы. Я взял отданные. Не ты попрокал, чему отданные. А это музыкально. А это не сковывая вот мое выконание. Зрэшты, тое, што ў сучаснай рэдакцыі і пазначаны два аўтары, таксама зашыфравана пераемнасць традыцый і назапашванне гістарычнай памяці. Прызнаецца, што пісаў свой ажно з 91-га, калі быў абвешчаны конкурс, назіраючы за сталеннем грамадства. І наўмысна ў радку «Слаўся зямлі нашай светлае імя» пакінуў націск на першым складзе «Імя, а не імя». І класік упершыню тлумачыць, чаму, каб у будучыні не абрастаць гімну новымі міфамі і легендамі. Хадзіў, мармытаў, шукаў слова, каб оно гучала, каб былі розныя, сказаць, літары язычныя. І галоўна вобраз, цеплыня і святло. Слаўся зямлі нашай светлае імя. Вот на вот этом радку люди з вышэйшай адукацыяй і недасведчаныя, вот па-беларуску імя. Дасвяціцца імя тваё. Я ішоў ад біблейскага царкоўнага, как это было не сбитое, не стерто. Когда мы говорим «вечно живи и квитней Беларусь», это и есть тоже обращение к высшей сущности духовной, с тем, чтобы она помогала вести нашей матери Родине. А светлое имя только с Богом было связано, ни с чем больше. Мы, белорусы, народ с вековыми глубокими традициями, что мы свято чтим те культурные традиции.
Канешне, гімн у любой краіне адносіцца да сакральнай паэзіі. Так павялося з глыбокіх вякоў. Хаця і па сённяшні дзень у пэўных краінах старой Еўропы існуюць архаічныя, прыдворныя і даволі непаліткарэктныя нацыяналістычныя і рэвалюцыйныя гімны, адарваныя ад рэальнасці. А некалі дык увогуле амаль 20 імперый, у тым ліку і расійская, з Божа царя храні, словы проста клалі на музыку каралеўскай Брытаніі. Таму наш не выглядае архаічным ні па літаратурным змесце і ні па музычнай форме, спалучаючы і маршавыя такты, і ўрачыстыя коды. Ён скіраваны на вечных, агульначалавечых момантаў у жыцці. Працуем, мацуем дзяржаву сваю працаю. Гэты гімн, ён разам з музыкаю, такой узнёслай, патрыятычнай, ён будзе заставацца заўсёды. Ёсць тут яшчэ адзін немалаважны нюанс, на які асабліва акцэнтуюць увагу пратакольныя службы. Калі звычайна па геральдычных прынцыпах павінна прысутнічаць пераклічка сімвалаў дзяржаўных герба і флага, то ў нас увогуле унікальны для Еўропы факт. Сам гімн як сімвал уступае ў дыялог і эмацыянальнае апісанне астатніх сімвалаў і наадварот. Это можно воспринимать как повесть, этнічную повесть с одного боку, да? То есть родовая структура того титульного этноса, який живе на Беларусі, то есть белорусов, як символіка поєднаності нашої фамільної, а разом з тим, це більш такий моцний символ, який поєднує представників різних народів, які живуть на гэтай території. Наколькі ўсё сур'ёзна, прывядзём тлумачэнне тэолагаў, што калі нават пры некананічным перакладзе святога пісання ці проста пры наборы выпадзе літара, а іканапісец выбере не тую палітру, можна зрушыць генетычны код, так і з дзяржаўнымі сімваламі. Са старажытных яшчэ часоў згубіць свой штандар, згубіць свой сцяг, сімвал лічылася ганьбаю. І таму абарона свайго сімвала, змагання за яго, гэта вельмі з'яўляецца справай неабходнай не толькі для прафесійных, ваенных, так, але і для людзей, звычайнага, кажуць, насельніцтва. Мы падымаемся на 20-й паверх нацыянальнай бібліятэкі. Тут размяшчаецца нацыянальны архіў. За жалезнымі дзвярыма і сістэмай сігналізацыі захоўваюцца каштоўныя дакументы дзяржаўнага значэння. У законе аб дзяржаўным сцягу і гербу прапісана, што на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь выкарыстоўваецца толькі эталон, які захоўваецца ў нас. Пастаянная тэмпература 18 градусаў і вільготнасць 50%. Папка з грыфам «Захоўваць пастаянна». У ёй эталоны дзяржаўных сімвалаў. На аркушы фармату А4 самыя дакладныя ў Беларусі выявы флага і герба. І калі вы раптам заўважылі, што ў вашым працоўным кабінеце колер флага хоць крыху святлейшы і пагамі адрозніваецца на фасадзе дома, вытворцы дапусцілі самадзейнасць. Такія дзеянні прадугледжваюцца адміністрацыйна і ці крымінальная адказнасць за неправільнае графічнае ці электроннае выкарыстанне нашай дзяржаўнай сімволікі. Дарэчы, герб падаецца ажно ў 3 варыянтах: графічны чорна-белы, залаты і каляровы, кожны для пэўнага спосабу выкарыстання. Усё прапісана і ў законе, і ў палажэнні аб дзяржаўнай сімволіцы. І перш чым заказаць візітоўку, дапусцім, вось з такім варыянтам, вам трэба пракансультавацца, а ці можаце вы па статусе ўвогуле ім карыстацца, хаця патрыятычнае пачуцце і папулярызацыя нацыянальных сімвалаў, канешне ж, вітаецца. І гэта адно з патрабаванняў геральдычнай навукі, каб не было істотнай розніцы. Вось герб такі, колеры такія, а сцяг там зусім іншы. І заўсёды элементы аднаго прысутнічаюць у другім. Але не трэба пужацца тэрмінаў. Архіў, сейф, эталон, асабліва электронны, не ляжыць пад замком ці паролем. Менавіта сюды да спецыялістаў звяртаюцца як з дзяржаўных, так і прыватных устаноў. Апошнія, натуральна, не ўпускаюць камерцыйную выгаду. Прэзентацыйная прадукцыя з выявамі дзяржсімвалаў заўсёды ў попыце дзякуючы падагрэтым пачуццям патрыятызму. Первый бланк строгой отчетности – это вот такой паспорт Республики Беларусь. Как вы видите, здесь идет контурное изображение, теснение золота. В некоторых надо объемное, поэтому эталон он должен изображаться. Ну а здесь идет 4-красочное изображение. Вот к нему тоже существует эталон. Але мала задаволіць мясцовы попыт. Нельга забываць пра ўязны турызм, тым больш улічваючы, у эпіцэнтры якіх сусветных спартыўных падзей знаходзіцца наша краіна. І вось вам нюансы, якія звычайна парушаюць выдаўцы. Ці назіралі вы раздзяляльную рысу паміж арнаментам і чырвона-зялёным палатном? Які контур у нашай краіны і колеравая гама ў зямнога шара?
Оказывается, эталон таксама прыведзены да новай графічнай нормы ў 2012 годзе. Больше насычаным стаў колер клевера і льна. Больш дэталёва прапісана вянок з жыта, калосся жыта, якія абрамляюць герб. Дарэчы, пра зямны шар. Усё ў тым жа 91-м у геральдычны савет сапраўды паступіў запыт на разгляд уключэння ў сімвалы нават герба сусвету. Вариантов было так довольно много, от таких, которые подлежали, скажем, рассмотрению, ну, до каких-то курьезных, потому что к участию приглашены были все, и один из участников, скажем так, ну, любителей, теаматоров, он одновременно с флагом Республики Беларусь или с гербом, я уже не помню, предлагал не более как герб Вселенной одновременно, понимаете? Ну, то есть можете себе представить, что там творилось. Але тады і без таго панаваў хаос і напружанне, калі пасля развалу Саюза без тлумачэння за гістарычны выдалі флаг з чырвонай паласой, які проста быў прыдуманы яшчэ ў рэвалюцыйным Петраградзе, дзе гуртавалася беларускае студэнцтва. На пачатку выступалі пад белым сцягам, пакуль не палічылі контррэвалюцыянерамі і заказалі земляку праект. Спалучэнне гэтых колераў яшчэ дадуць пра сябе знаць у гады акупацыі. Таму лагічна, што разам з ваяўнічым вершнікам і без таго напружаных 90-х грамадства инициировало референдум. То, что у нас называют погоней, это немецкий герб по происхождению, Das Reiterwappen, рыцарский герб. Кто сомневается, пусть сравнит литовскую погоню и, например, Дитмаршинского всадника. Немецкий герб города Дитмаршина, и не только его. А ў 19-м годзе, калі нашыя землі нарэшце набылі акрэсленыя межы і нашу краіну згодна з маніфестам называлі Савецкай сацыялістычнай рэспублікай Беларусія, дзяржаўным флагам лічылася чырвонае палотнішча з абрэвіятурай ССРБ. Пазней абрэвіятура толькі ўжо БССР пісалася то ў квадраце, то без, з сярпом і молатам і пяціканцовай зоркай. Тут мы былі не арыгінальныя. Ва ўсіх саюзных рэспубліках і флаг быў аднолькавы. А калі некалькі месяцаў існаваў Літбел, было і такое. Аб'яднаная рэспубліка проста карысталася светла-чырвоным палотнішчам. Першапачаткова ўсе сцягі, якія былі характэрныя у той час у саюзных рэспубліках, яны адрозніваліся толькі надпісам. Напрыклад, была Украінская ССР, на сцягу напісана БССР, а так гэта было чырвонае палотнішча без усякіх там адрозненняў, толькі адрознівалася надпісам. Пра менавіта свой адметны нацыянальны дзяржаўны флаг загаварылі толькі ў 45-м годзе, калі Беларусь стала краінай-заснавальніцай ААН. Рыхтавалася прадстаўнічая дэлегацыя, і аказалася, што дзяржава проста не мае сваёй візітоўкі. Але гэта сухія факты, якія, канешне, праз сімвалы сведчаць аб станаўленні паслярэвалюцыйнай, пасляваеннай дзяржавы, але нашмат важкай ілюстрацыяй 20-го стагоддзя становяцца рэальныя асобы, якія паўплывалі на тое, каб наш флаг і герб быў менавіта такім. Самыми доминантными для беларускай традыцыйнай культуры і асабліва для дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва таксама і арнаментыка нашых асноўных атрыбутаў народнае адзенне беларускі рушнік. Цяжка паверыць, што нават блізкі кожнаму беларусу арнамент не адразу прапускалі ў вярхах. Не савецкі, вельмі нацыяналістычны. І ўвогуле гэтым трыкалорам флаг надта вылучаўся сярод астатніх. Часто крест означает солнце, восходящее солнце, кстати, понимаете? И вот мы видим крестик на этом орнаменте над таким ромбиком. И сейчас, зная ее шарообразности, мы говорим о 4 сторонах света. А нашим предкам Земля представлялась в виде ромба, квадрата, прямоугольника. Гэта ў энцыклапедыі сухія радкі. За аснову арнамента ўзялі ўзор рушніка, вытканага простай сялянкай Матронай Маркевіч з Віцебшчыны, зямлячкай кампазітара Сакалоўскага. Вось вам яшчэ адно знітаванне з гімнам беларускай зямлі. Тэкст да яго быў вышыты. Яе рушнікі пасля рэвалюцыі трапілі ў фонды Белпрамсавета. Тады актыўна праводзіліся экспедыцыі па землях, якія яшчэ ўчора лічыліся заходнерускім безназоўным краем пасля падзелу Рэчы Паспалітай і падзення ВКЛ. Калі мы будзем гаварыць пра тую мадэль свету, якая закадзіравана ў гэтым арнаменце, то это будзе перш за ўсё рамбічны пачатак. А рамбічны пачатак – это знак таго, што чалавек стаіць у сярэдзіне, адным сваім вектарам разважання ён скіраваны да Бога, да нябёсу, другімі ён скіраваны да чаго? Да нашых продкаў.
Хаця на самай справе лёс Матроны даволі драматычны. У адным лёсе прачытваецца біяграфія многіх землякоў, зрэшты, усёй краіны. Ведаючы гэтае, яшчэ большы сэнс надаеш флагу, гербу, гімну. Адна гадавала дзяцей, муж знік пасля раскулачвання. Дарэчы, сям'я Маркевічаў заўсёды лічылася заможнай. І жанчына далёка не простая сялянка, як гэта падносілася. Па адной з версій, узор камісіі акурат і прапанаваў брат Матроны пасля вайны, доктар мастацтвазнаўства. Точка или крестик в середине этого квадратика обозначает или семя, положенное в землю, или уже всходы, понимаете? То есть вот идеал белоруса или предков нашего народа, чтобы на белом цвете было червоное соненькое, и чтобы вот под ним плодоносила земля. Канешне, пазней саюзныя рэспублікі пачнуць у дзяржаўныя флагі ўключаць нацыянальную сімволіку, у тым ліку і арнаменты. Але беларускай камісіі ўдалося адстаяць ромбападобны арнамент, сімвал узыходзячага сонца, гадавога кругаабароту. На шчасце, у камісіі былі тутэйшыя інтэлектуалы і навукоўцы, якія маглі абгрунтаваць кожны эпізод, што ўнёс у сябе вякі. Нават докі сусветнай геральдзікі, гэта ўжо наш час, сцвярджаюць, што флаг асноўнымі прынцыпамі працуе ў звязцы з гербом. Английский герб королевства Великобритании и Северной Ирландии, вот этот с двумя львами общеизвестный, знаете, он не очень перекликается с Юнион Джеком. Тут и такой вариант возможен, и в принципе он тоже допустим, но желательно, когда вот есть подобная, говорится, такая связь по цветам, по символам. В нашем гербе она налицо. Он, конечно, воспроизводит ту же самую символику, что и на флажном орнаменте. Сонца ў арнаменце, сонца ў гербе. Да і сам чырвоны колер на флагу нішто іншае, як гербавае сонца. Гэты колер і сімвалізуе свяціла не толькі ў славян, якія спрадвек абараняліся пад чырванню харухваў, не кажучы ўжо пра 20-е стагоддзе з рэвалюцыйнымі і, канешне ж, сцягамі перамогі. Именно красный цвет на нашем флаге символизирует государственную власть и принадлежность к этой власти нашего народа. Червоный колер – это колер перенараджения, нараджения, колер оберег человека на життєвому шляху. Красный – это цвет жизни, ну, цвет крови, понимаете? В христианстве это царский багрянец Иисуса, его вечной жизни. Дарэчы, чырвонае палатно як сімвал раўнапраўя скарысталі на пачатку 19-го стагоддзя леёнскія ткачы, тыя самыя, што тыражавалі нашыя слуцкія паясы. Старажытныя гербы акурат раней змяшчаліся на чырвоных шчытах, а лён, пераплецены дэвізнай стужкай з жытнім вянком у гербе Беларусі, таксама тлумачыцца арнаментам, які меў льняную аснову. Зерне, закладзенае кропкай у ромбе, прарастае ў каласах. Жито у старажытных славянскіх традыцый это сімвал жыцця. Калі уборка ўраджаю была, былі і зажынкі, калі першы сноп убіралі, якраз вязалі. І вот гэтыя снапы, як вязалі, у такой, в принципе, форме, паўкругам ставілі, як на нашем гербе. И поместили его, эти колосья, в государственный герб. Но заметьте, они у нас золотые, и все венки, которые лежали на головах правителей, они тоже были золотыми. Словом, салярныя знакі абгрунтуе любы этнограф і фалькларыст і без якіхсьці ідэалагічных рэвалюцыйных падтэкстаў, як гэта і патрабавалася пры тлумачэнні савецкіх сімвалаў. Хаця не варта звяртацца выключна да нашай генетычнай памяці. Нават сёння ў беларускай глыбінцы пры абсталяванні пакояў міжволі мадэліруюць зносіны з сусветам. Чырвоны кут, ромбападобныя белыя падушкі, выбудаваныя ў піраміду, сусветнае дрэва на зялёных посцілках. Продкі здаўна жылі па сваім законе фэн-шуй. Калі мы з вами прыгледзімся да кампазіцыі яго, то мы бачым, што ложак зверху – это посцілка зялёнага колеру, знізу абавязкова будзе падзорнік белага колеру. А калі вы будете расшифроваць слово «падзорнік», то вы пачуеце «пад узорамі». Значит, на посцілцы абавязкова былі зноў тыя ж самыя ромбікі, у цэнтры якіх была кропелька, то есть та кропля, з якой пачынаецца жыццё. І поэтому ложак як месца зараджэння новага жыцця. На кожным ложку было 7 падушак. А гэтыя 7 падушак утваралі нішто іншае, як піраміду. Тая піраміда, якая сёння задае вельмі шмат загадак для навукоўцаў, фізікаў, астраномаў і так далей. А ўвогуле графічныя ромбавыя варыяцыі, як сімвал земляробства, вядомы са старажытнасці і выкрыты беларускімі археолагамі падчас раскопак. Звярніце ўвагу, гэта форма перанесена і ў наканечнік з зоркай у цэнтры, як і ў гербе. Выкарыстоўваецца пры цырымоніях і ўрачыстасцях. Зорка уяўляе сабою пентаграмму. Пентаграмма – это идеальные пропорции тела
человека. Когда человек стоит, руки в стороны разведены, ноги, так, и вот сверху голова. Для белорусов он универсальный, как и для іншых народов. Это символ аховы, бяспеки. Мы видим то же самое изображение вот пятиконечной звезды, астральный небесный символ, который помещен вверху. Понимаете, кстати, можно обратить внимание на соответствующие иконы Андрея Рублева, где фигурирует пятиконечная звезда. А зялёны колер вякамі сімвалізуе акурат колер рамеснікаў і земляробаў, і не трэба яго трактаваць выключна і літаральна як Беларусь краіна лясоў, што ў прынцыпе таксама правільна. А таму зялёная паласа ў спалучэнні белага і чырвонага колераў працуе на кансалідацыю і сустракаецца на многіх дзяржаўных флагах Еўропы, хоць яны не могуць пахваліцца такім лясным багаццем, як мы. Італія, Балгария, Португалия. Зеленый цвет в христианстве – символ мученичества, символ вечной жизни. Зеленое знамя, зеленый крест был у ордена Иисуса, например, португальского, который смерть по праву воскрес для новой жизни вечной. Вот он символизируется зеленым цветом. А что такое зеленый явор? Он вельми часто проходит, так сказать, у нашей символицы, у наших песнях. Само жыццё. Само жыццё. Давайте поглядим на природу. Зеленая листота, калі, у які перыяд? Весна, лето, то есть самый активный, самый динамичный час існавання на этой планете. Во многих странах государственные флаги имеют или сочетание красного и зеленого, ну, итальянский, например, флаг, есть зеленая полоса, есть красная, португальский или болгарский. На шчасце, як з гімнам, так і гербом у Беларусі ёсць людзі, для каго нацыянальныя сімвалы і іх асабістая гісторыя. Сергей Волкаў, унук народнага мастака Валянціна Волкава, аўтара ажно 2 варыянтаў герба яшчэ савецкай Беларусі 26 і 38 гадоў. Участвовало 6 художников. Дедовский вариант был принят основным, потом были уже в Совнаркоме внесены небольшие поправки, но это абсолютно, так сказать, не влиявшие на сам рисунок. Ну, там сколько лучей должно быть, там какого цвета. Выпускнік піцерскай акадэміі Валянцін Волкаў вывучаў гісторыю мастацтва з антычных часоў. Як ніхто ведаў, што пры стварэнні дзяржаўнага герба важная вербальнасць сімвалаў, на якіх будуецца і культура, і памяць нацыі. Невыпадкова волкаўскія нават нерэалізаваныя ідэі трансфармаваліся і ў нашым гербе, зацверджаным у 95-м годзе. Геральдика имеет, конечно же, свои законы. Она требует от того, чтобы государственный герб легко читался, и не только вблизи, но и на расстоянии, легко запоминался, чтобы на нем были какие-то символы, которые присущи именно этому государству. А до 26-го Беларусь толькі пад сваёй абрэвіятурай карысталася гербом РСФСР. Камуністычны лозунг на пачатку гучаў як «Пролетарыі праз О, усіх краёў злучайцеся». Пасля дэвіз пісалі на ідыш, па-польску і па-руску, краёў стануць краінай, будзе і яднайцеся з пролетарыем праз А. Гэтыя два словы цяжка даваліся філолагам. Нават прымаліся ўказы з удакладненнем дэвізу. Стремление показать, что мы не просто у нас серебро, у нас золото. У нас отношение к серпу и молоту, к колхозному крестьянству и рабочему классу не просто так серебро, это золотой фонд нашей страны. Это ж все тоже прочитывается в символике. Герб БССР не раз мяняўся ў нюансах. Знікалі дубовыя лісты. На пачатку лён быў паказаны насеннем у каробачцы. Ручкі сярпа і молата драўляныя, затым сярэбраныя і залатыя. Да 30-годдзя БССР варыянт прапаноўвае нават галоўны мастак дзяржзнака, мастак з Масквы Іван Дубасаў. Усім вядомыя чырвонцы і аднарублёўкі яго аўтарства, а таксама ордэн Леніна і медаль «Золотая зорка». Сейчас уже трудно, видимо, судить. Может быть, дубовые листья какие-то ассоциации вызывали у тех, кто утверждал этот герб и требовал изменений. Может быть, сами колосья, как символ такого добробыта, процветания, больше подходили, чем дубовые листья. Дарэчы, Волкава сапраўды можна назваць гераічным мастаком. У акупаваным Мінску хаваў апошні перадваенны эскіз герба. Ён той самы, хто распісваў пано, на фоне якога прайшоў партызанскі парад, калі сталіца была вызвалена. Калі па гуманітарную расшыфроўку дзяржаўных сімвалаў трэба ісці да навукоўцаў, то па кансультацыю па структуры герба і флага сюды. На гэтым прадпрыемстве іх вырабляюць не толькі строга па эталоне, а і па спецыяльна распрацаваных стандартах. Специальные оптические приборы, по которым идет контроль
цветопередачи. Это и красного, и зеленого цвета. Специальным прибором это все замеряется. Если прибор показывает что-то не так, несоответствие, которое не попадает в пределы допустимые, естественно, флаг выбраковывается. Выпускаюць і кабінетныя, і флагі-гіганты. Рэкорд 70 у даўжыню, вагой у 200 кілаграмаў. Гэта яшчэ лёгкія, улічваючы, што выкарыстоўвалі шоўк. Разгортваюць падчас акцыі «Спяем гімн разам» падчас Дня незалежнасці. Ну вот это один из элементов флага-гиганта, так называемого. Это уже идет орнамент для него. Только ширина орнамента составляет более 1,5 метра. Колькі швачак працавала? І хоць у краіне ёсць прадпрыемствы, дзе арнамент і герб вышываюць уручную, тут сістэма аўтаматызаваная. Ды і беларускія флагі тут ніколі не ткалі, іх друкуюць. Колеравая гама спачатку пераносіцца на спецыяльную паперу, і затым пад прасам і высокімі тэмпературамі фарбы літаральна запякаюць на матэрыяле. Бясшоўная тэхналогія, не кажучы ўжо, што такім сцягам складкі не пагражаюць. Электроніка кантралюе ўсе адценні фарбаў. Словам, выходзіць той жа эталон толькі ў памеры і не залежыць ад пастаўшчыкоў зялёнага ці колеравага матэрыялу, у якім рулоны адной партыі могуць адрознівацца адценнямі. Такія флагі таксама сустракаюцца. Почему она называется флажная сетка? Потому что по своей фактуре она имеет небольшие дырочки. То есть после печати, во-первых, краска сублимационная пропитывается через всю ткань, ее не надо делать из двух частей, и любым ветром она продувается через вот эти ячейки, которые находятся на самой ткани. У залежнасці ад мэт, якім прыйдзецца служыць трыкалору, пэўная тканіна. Кабінетныя флагі друкуюць на глянцавай, больш тоўстай і падобнай да атласу тканіне. Для службы на адкрытым паветры выкарыстоўваюць спецыяльны матэрыял – сетку, што дазваляе флагу, незалежна ад капрызаў надвор'я, ідэальна развівацца. Нават у бязветраны дзень. Замяраецца і колераперадача, і нават прапусканне святла. Когда она намокает, она потом, когда воздух проходит через эти дырочки, она сама высыхает. Естественно, это более долгое использование, более долговечное использование данного флага. І вось нам дэманструюць фрагмент сапраўднага палотнішча гіганта, выраблены на тканіне, якая не выгарае на сонцы і не прамакае. Спецзаказ. Праўда, да моманту выхаду нашага фільма флаг будзе ўжо гатовы. Як і гатова да цырымоніі адкрыцця плошча дзяржаўнага флага Рэспублікі Беларусь на праспекце Пераможцаў, для якой, адпаведна, і прадугледжаны сімвал 7 на 14 метраў. Необходимо было, чтобы он просматривался с дальних перспектив. Необходимо, чтобы этот объект имел видимость из разных точек города Минска, по главным магистралям, чтобы просматривалось. На 70-метровый флагшток палатно можна будзе паднімаць як уручную, так і аўтаматычна. Упершыню будзе выкарыстоўвацца складаны механізм. Дарэчы, усе параметры флага архітэктарамі пралічваліся ў прывязцы і да мясцовасці, і да гарадской перспектывы. Маштабу сталіцы свой маштабны сцяг. Але ў нашым выпадку гігантаманіі не назіраецца. У патрыятычных пачуццях таксама важная гармонія. Пастамент з флагштокам размяшчаецца ў самым цэнтры гранітнай плошчы. Адценне камення падбіралі спецыяльна, каб і пры сонцы і пры начным штучным асвятленні прастора суіснавала не толькі з палотнішчам, але і бронзай, з якой адліты яшчэ два сімвалы – герб і музыка. Тут жа нотны стан з першым радком, які далей можа падхапіць кожны. Мы – беларусы. Флаг, герб, гімн. Нацыя прайшла доўгі шлях да суверэнітэту, каб разам стаць пад свае сімвалы.